Так, усім вітанки. Сподіваюся, мене чутно. Ми будемо працягваць сёння гуляць у Hollow Knight. І з прыемнага то, што атрымалася паставіць беларусізатар на гэтую гульню. Паглядзім на пераклад, будзем насалоджвацца беларускай мовай. Так, і зараз я зраблю апошнія налады і мы пачнем. Усім вітанкі. Мы толькі пачалі сённяшні стрым з працягу у Hollow Knight. І усім вітаначкі, як ваші справи, як ви пагуляліся. Все ж таки спрацаваў рэйд. Добра, можа з таго, што амаль 2 хвіліны таму яшчэ стрыма не было. Лапкі дасталі, так. І як вы можете заўважыць, што зараз гульня Hollow Knight з беларусізатарам і ёсць беларуская мова, таму гэта прыемны бонус таго, што можна праходзіць гэтую гульню з роднай мовай. Так, зараз я зраблю апошнія налады і пачнем тады глядзець і працягваць даследаваць гэты сусвет. Так, здаецца, павінна быць чутна, і мы можам пачаць. Працягваць наша падарожжа, так? І мне здаецца, апошнім на папярэднім стрыме мы шмат чаго паглядзелі ў горадзе слёз. Шмат не трэба будзе так шмат пераводзіць з расейскай мовы, з ангельскай мовы. Будзем наш мозжачок расслабляць гэтым і насалоджвацца тым, што мы можам тут даведацца і прачытаць па лору. Так, і нам патрэбна знайсці дзесьці грошы, каб набыць лямпу, набыць ліхтарак і даведацца, што у нас ёсць мне здаецца, нават тут будзе на беларускай распаведзена пра, як гэта называецца, каменнае свяцілішча, так. Што там у нас ёсць? Раліф проста учасна і пачаў, і скончыў, таму вы сёння і размінуліся крыху. Зразумела. Мне здаецца, што было шмат спраў, і як-то гэты стрым ён трохі адцягануўся. Але ж будзем тады даследаваць. Так, што ў нас тут ёсць цікавага па гэтаму перакладу? Мапа, праход караля, Рязьмут, лаўка, кокон, прадавец, гарачая крыніца, рагачовая станцыя, храм чорнага яйца. Чамусьці не яйка, а яйца ўсё ж такі. Добра. І такім чынам будзем зараз крочыць куды? Мне здаецца, будзем крочыць у левы бок. Так.
Ці мы можам пайсці ў храм душы, туды, дзе есть у нас пін, і паглядзець, ці ўсё мы там паглядзелі, каб не забыцца, калі мы уже тут. Пойдзем тады зараз туды, а потым паспрабуем набыць. Нам павінна трэба каля 600 манетачак, каб все ж таки выкупіць тую лямпу, той ліхтарик, который нам патрэбен. Так, а як тут спусціцца униз, так? Добра. Ой, тут яшчэ ёсць гэтыя пікі. Таксама учора увечары мы таксама гулялі ў хорар гульні, не ведаю, цікава вам ці не, папужаліся троху. Было цікава, прыходзьце на вячэрнія, але ж мне здаецца такім чынам, калі на вячэрныя стрымы прыходзіць, то вельмі хутка гэтыя ўсе інді-хорар гульні яны скончваюцца, таму можа бы не кожны дзень, а як-то праз дзень будуць ладзіцца такія стрымы. Паглядзім. Так, а што ў нас тут? Я штосьці прапусціў з гэтым каменчыкам, тут штосьці... дзённік вандроўніка. О, гэта быў журнал, а гэта дзённік вандроўніка, які вандруе. О, тут шмат класных слоў, якіх мы запамятавалі. Дзякую, хто зрабіў гэты пераклад. Так, і мне здаецца, можна паглядзець, колькі ў нас гэтых дрэўнасцяў зараз. Дзённік вандроўніка, пячаць халоўнеста і ідал караля. Добра. Добра, так, файна. Это протухлае яйцо, добра. Так, і ідзем куды? Туды ўніз. Наўпрост паглядзім, ці не ўсё мы там, ці ўсё мы паглядзелі. Так, это красавчыкі, якія тут лётаюць. Уже ворогі не надта простыя, уже такія якіясь надакучваюць. Так, будем крочыць. Гэта мне здаецца, што у Сілксонгу была такая лакацыя, як Марачныя топі, там таксама быў такі мосцік. А што ты тут робіш? Мы з табой далёка зайшлі, каб трапіць у гэта велічнае месца. Пакуль я побач з гэтымі будынкамі, трэба не забыць тут узяць адну-дзве цацкі Зельдзе. Зельдзе гэта жонка, так? Добра, ты яшчэ тут спяваеш, і ў цябе больш пакуль мап няма. Зразумела, добра. Так, хуткі дэсант адбыўся. Так, тут прабеглі, і зараз у правы бок. А там ёсць яшчэ такія адтуліны, дзе можна прайсці, так? Мне здаецца, дзе мы не былі. А можа мне гэта толькі здаецца, так. Свяцілішча душы. Добра. І што, можна падняцца тут? А што гэта? Так, ну мне здаецца, што мы тут не былі яшчэ. Гэта трэба... гэта душа, якую можна разбіць, і можна таксама сябе ўзяць. Добра. Напоўніцца гэтую душою. Так, тут, мне здаецца, будзе якаясь бойка, можа быць. Не надта простая, таму што шмат гэтых коканаў тут ёсць. Тут якісь-то магічныя пачвары. Що телепортуецца. Ой, що тут больно б'е. Балюча б'е мяне. Трэба рабіць ногі. Я не паспеў.
разумець, што адбылася так хутка. Ці магу я нават як-то не трапляць? Як мне цябе біць, калі ты б'еш? О! Так, зразумела, можа трэба капіць душу, каб все ж таки можна гэты стрэл рабіць праз дыстанцыю. Тому што бегаць пад за такім магам, які тэлепартуецца, будзе вельмі складана, мне здаецца, так. Як вашыя справы, як ваш восеньскі настрой? Сёння што у нас за дзень-то? Сёння чацверг, яшчэ адзін дзень і пятніца, калі можна адпачыць будзе на выходных. Мне здаецца, пагуляць па восеньскім вуліцам і парках. Да і шмат чаго можна парабіць. Так, у меня ёсць пакуль душа. Наша лют. Лют мешае тут. Поехали. Вязи мяне, Магілёв, ліфтмаш. Так, а ты што? Мы ж з табой адной крыві. А як зараз? А, зараз... Вось так, так. Дзе гэтыя хлопчукі, якія мяне забілі? На цябе. На цябе яшчэ. Вось 2 стрэлы і амаль 3 стрэлы можа будзе хапіць на гэтага магічнага хлопца. А што у нас тут яшчэ цікавага ёсць? О, гэта я так нечакана не хацеў тут трапляць. Так, будзем бегчы. Ну все, мы ў хаце, нас не павінна тут ніяк патурбаваць. Так, запіс Абба. Розум дагэтуль так абмяжоўвае нас, як разбіць яго прымус, дасягнуць чыстай канцэнтрацыі, ці гэта ўвогуле магчыма. Не ведаю, так. А можа ты падайдзеш да мяне? Так, тут ёсць дадатковая душа, можна сам спрабаваць патрапіць праз стрэл. Так, і ў нас атрымалася, тут ёсць рычажок. А што ты робіш? Ты штосьці адчыніў? Тут быў зачынена, не? А дзе? Так, это я упаў вельмі далёка. Можа там, у левым боку. Не ў левым, а ў правым боку штосьці я не заўважыў. Так, аглядзець гэта зразумела. Што адбылося? Наверное, мабыць, там унізе. Унізе быў якісь-то шлях. Ці тут? А можа тут? Было зачынена, але ж мы не заўважылі. Так, это лют. Лют, так, а тут будзем зараз, мне здаецца, пакутваць, так? Будзе бойка, файт. Ой, я ця не ведаю хтосьці. Гэта старэйшы маг, здаецца. Щось так хутка рухаецца. Ще адскоквае. Алло. А у меня нема таких здольнасцяў. Оп. А праз телепортацыю нават атрымалася 2 разы трапіць да яго. Нічога. Что нас забивает, то делает нас мощней.
Так, куди далі? Куди нам вниз? Ні, нам не вниз, на правий бок. Так. Може нам рано сюди йти, бо там уже якісь та моцні файти почалися, може пойти до гэтага свяцілішча каменнага спачатку, але ж зараз яшчэ раз спрабуем гэту арэну прайсці, здаецца, не вельмі складана. Усё залежыць ад таго, што нам могуць прапанаваць у якасці знагароды. Ой, я тут гэта не трапляю, так. Ну як ім змагацца, калі ён хутка тэлепартуецца, яшчэ і пуляе саманавадзяльнымі гэтай магіяй. А вось ты тут і папалася. Там у гэтай Локі яшчэ наперадзе цікавая бойка будзе, так? О, цікавая бойка. Калі гучыць цікавая бойка, я адразу успамінаю цікавыя бойкі, якія трымалі па 3-4 гадзіны. Учора заходзіў да стрыма да Міхася, там таксама былі цікавыя бойкі. Але мне здаецца, што Міхась справіўся там з Сілсонгам змагацца. Яны там выратоўвалі шэрму. Не надта там проста, калі няма дастаткова экіпіравання всякага, каб там прыйсці. Аднак, мне здаецца, учора атрымалася добра. Так, ну паглядзім. Так, а хто не спусціў ліфт? Так, едем до гары. Ідзе, гэта тут, так? Ой. Ну, з файтам уніз можна тут яшчэ як-то паспрабаваць накапіць і душу, і пазмагацца. Мне просто цікава, насколькі шмат трэба біць гэтага сябра. І мне здаецца, што я нікалі не паспею аднавіцца, калі буду стаяць і рабіць гэты лек лікавання. Таму, можа, трэба трохі цярпець гэтыя пакуты. Калі дае біць, хай б'ецца, так? Ого, сколько нападал, 200, ничего себе. А я шукал, где можно набыть по столько грошиков, каб мне все ж таки хапило 1800 на ліхтарик. Ну так, а далей что там яшчэ будзе, так? Цікавее. Мне не падабаюцца. Вот это ворагі мне не вельмі. Сустрэў меня у лоб. Так, напруджились, обновили себе один Wills Point. Ой, зноў ты яшчэ тут сядзіш. Мяне чакаеш. Так, куды тут яшчэ ёсць? Унізе у нас штосьці адбываецца, але штосьці балючае. Так, не хапае душы, каб яшчэ можна было аднавіцца. А што ў нас тут за праход у левы бок? Тут хуткае, так, хуткае перамяшчэнне, хуткі лёс, не лёс, а шлях, каб можна было хутчэй тут прайсці.
Это выдатна, а чаму вы аднавіліся? Я ж не садзіўся на лаўку. Здаецца, гэта маленькія гэтыя істоты. Ну добра, што вялікія гэтыя магі не аднавіліся. Так. Куды тут далей? Таксама тут шлях мы зрабілі і яшчэ ўверх. Так, гэта не складана, не забываемся, што трэба таксама падлікавацца, калі ёсць душа, каб у нас быў задел по нашему здоровью. Так, куда и далей? Вы кажется, что это была гэта заминка, так, перед бойкой цікавой. О, тут пошло. Ну, тут моцно пошло. Нам бы лаўку яшчэ где-нибудь не так далёка, каб ісці сюды. Ну, где ж тут можно адпачыць? Ці ёсць месца, каб наши костачки прыгрэць? Я вот так и ведаў, што ён тут стане. Нас сустрэне. Мапа адноўлена. Дзякуй вялікі, што запісаў. Пробежался тут. Дал нам прикурить. Так это зараз знову з гэтымі шаманамі змагацца. Мне здаецца, таким чынам зараз буду хутка бежаць наперад, каб не сустрэцца з імі. Вот эти вот маленькие мне подобаются, их можно нафармить себе души. Не трэба нават стрэліць, тому что калі не телепортуюцца, ты і душу губляешь и не трапляешь звычайно до іх. Да ну, да ты шо? Не хочу гублять свои гэтыя честно вырабленыя грошыкі з тым чэлікам, якога мы забілі. І што рабіць? Я вельмі хвалююся. Вось гэты момант настаў. О, бач, там ёсць гэтыя не вельмі складаныя ворагі, можна будзе трохі душы нафарміць. Калі толькі тут не будзе гэтага шаманчыка. Так, еще троху. И вось гэта Б. Калі націскаеш, хутка робіць не то, што патрэбна. А тут гучыць арган, мне здаецца, у гэтай лакацыі. Цікава, што.
у музычным суправаджэнні тут. Алло. А тебе так ты не можешь сюда потрапить, добре. Буду ховаться тут. Потому что я вас ведаю. Депуляция тут. Трэба выкарыстоўваць акружэнне, калі гэта дазваляе гульня. Пра гэта, мне здаецца, Silksong шмат чаго зрабілі пры распрацоўкі гульні, таму што там вельмі шмат можна паглядзець, калі вельмі складаны ворагі на якімсьці этапе, ты можаш азірнуцца, паглядзець у наваколле, і там будзе зроблена так, чтобы тебе жыццё трохі спрасціць. Гэта было і з мухам, з босам, гэта было і у лакацыі з шляхам паляўнічага, здаецца. Таму трэба заўсёды глядзець на наваколле і яго выкарыстоўваць, калі гэта можа нам дапамагчы. А можна я забяру свайго гэта чорнага сябра спачатку? Так, не забівай, не трэба, хаваемся. Уходь. Иди до мяне. Не хочешь? Не жадаешь? А я ж все ж таки дотянуся до тебе. Так. І вось мы тут. І вось мы тут, а тут штосьці жахлівае адбываецца. Адпачываюць хлопцы. Будем их турбовать. Так, а куды далей? Так, адчынім дзвер. Адчынім браму, адчынім дзвер. Что тут уверх можна яшчэ дайсці, так? О, гэта ты хутка да мяне дабег. І ты таксама. О, тут ёсць. Ой, гэта лятаюць. Собаки летучие. Ну, мне казалось, что я смогу это зрабіць. И потом отхилиться, однако у них были другие для меня планы. И они вырашылі, что все ж таки тебе патрэбна пачаць гэта спачатку. Ну, тут яшчэ вниз можно было пройти. Мне здаецца, гэта лакацыя, яна падобная да цытадэлі ў Silksongу. Я не ўпэўнены тут па лору, як тут свяцілішча душы, так? Так, у меня просторный гэты картынізм. Таму мне заўсёды патрэбна глядзець у мапу, дзе я знаходжуся. А чаму? Мы тут былі? Так, мы тут былі. Чого так шмат меня чакае? Шептуны. Шепчуце шмат. Так, я схаваўся, гэта я не патрапіў да яго. Прыйдзецца якімсьці чынам все ж таки выходзіць гэтай бойкі пераможцам. Так, куды далей?
А чаму там ёсць праход управа, у правы бок, здаецца, можа праз гэты можна пазбегаць бойкі з гэтымі шаманамі. О, тады дакладна, калі мяне заб'юць, я буду ісці не ўверх, а вось праз гэтую лакацыю. Каб пазбегаць гэтых пакут. Тут толькі адзін шаман, мне здаецца, не пабыту, там яшчэ адзін ёсць, ось гэты. Можа, яшчэ адзін ёсць. А это з'яўляецца шаманам, ці можа быць гэта не шаман? Гэта я, можа, так кажу, але цікава было даведацца, хто гэта. Это скажун душы. Вельмі разумны жук карыстуецца патаемнымі ведамі, каб скажаць душу ў жудасным заклінанні. Мне здаецца, калі будзем даведацца на ворага глядзець, можна таксама, таму што ёсць беларускі пераклад. Вельмі файна чытаць гэта і даведавацца пра гэтых ворагаў. Баяр душы. Добра, будзем ведаць. Каб не абражаць, каб таксама ставіцца з павагаю да тых, хто з намі ідзе ў бойку. Так, крочым. Трохи хелсиков заберем, и мы хотели еще вверх пройти. Там. Так, ну уже амаль 1000 монетков, 1000 бусинков, 1000 грошиков. Цікаво, что может тут так само есть переклад, что это мы збираем. А, это же гео, я вспомню, это назва як ёсць. Раз пераклад, так. Што вас так шмат тут? Што вы тут хаваеце ад мяне? А глядзець, скажу чараў, гэта амулет, так? Ты мне перашкаджаеш. А вы што, фарміцеся тут бясконца ці шо? Да не. Дайте почитать. Амулет. Это мы разбили. Так, поляпшае здольнасць уладальніка чараваць, ілюструючы жаданне жакоў са свяцілішча душы гаспадарыць душою. Памяншае страту душы на чары. А мы ўжо можам чараваць? Или гэта вось пра 3 стрэл, які можам мы страляваць душой, гэта будзе нас не так шмат каштаваць па душы, тады такім чынам мы можам больш па колькасці стрэлаў рабіць. Мне здаецца, можа быць гэта пра гэта. Можа і не. О, тут что-то, якийсь тут тлусты намек на то, что будзе якаясь бойка, так? Лаўцы, есть где-нибудь не так далеко? Можем вниз пройти, поглядеть. Так, я хвалююсь, мне не хочется зараз биться. Почекайте, дайте я пройду вниз, может там есть что-то больше. Как ближе пройти. А, тут нема нічого, а не ёсць. Там есть дірка. Зноў схаваная і где мы не можем пройти, так? Ну, я побіўся, может быть, тут есть двойный прыжок на гэты конт.
добра. Ну як добра? Прачнуліся яшчэ гэтыя хлапчукі. Так, тут хутка музыка знікае. Мне не падабаецца так. А ўсё? А нікого тут няма больш? Ладно, пойдзем тады... А хто... Гаспадар душы, ну все, нам тут зараз будзе. Так, першым чынам трэба разумець, што робіць вораг, каб разумець, куды нам бежаць, як тут нам кантрыць, што цалкам рабіць. Так, ты лётаеш вот у гэты бок, это не складана, ты робіш хвалю, так? Робіш хвалю, ты яшчэ пуляеш. І гаспадар тых маленькіх. Вось, гэтага трэба пазбегаць. Так, я нават не упэўнены, што мы гатовыя. Пакуль адзіны момант, калі яго зручна біць, гэта калі ён гарызантальна рухаецца вось так. Но гэта вельмі мала для таго, каб можна было. Так, і я нават не ведаю, калі тут можна здароўіць это наше аднаўляць. Так, я прапаноўваю забраць, пайсці душу і зваліць адтуда, пакуль не змагацца з гэтым гаспадаром душ, бо гэта можа нам трываць, не трываць, а шмат часу мы на гэта можам прывабіць, так? Лепш пойдзем купім гэты ліхтарык і паглядзім, што ў нас у той пячоры ёсць. Так, а я хацеў праз хуткі, так, шлях прайсці. Таксама тут, можа, такая падказка была, што нам далі амулет, які дазваляе нам шмат стрэлаў рабіць. Можна было бы яго паспрабаваць выкарыстоўваць. Можа, гэта такі шанец, каб больш на гэтага летучага ворага рабіць. Гэта таксама, можа, такі тлусты намёк ад распрацоўшчыкаў, што якія прылады вам дапамогуць не так моцна пакутаваць, ці карысталася Тім Чэрі гэтым шляхам, так, гэтымі адвайсамі. Ну, можа, мы пакуль можам пазбегнуць гэтай бойкі і вярнуцца, калі мы будзем яшчэ болей моцныя у нашых здольнасцях. З нашымі амулетамі, так. Таму што яшчэ тут вельмі далёка гэта лаўка, і тады яна даже таксама будзе
19. Хацець таксама час гэты забіраць, так. Куды нам? Ідзем тут на хуткае перамяшчэнне. Каб дайсці ў банк, забраць нашы грошкі і павярнуцца да таго, хто да гаспадара, які нам можа лямпу нашу гэтую даць. Так, уже амаль 1000 у нас ёсць. Можна было яшчэ трохі пабадзяцца, і ў банк тады не трэба было бы вяртацца там. Так, у левы бок. Вяртаемся на базу. Ты тут пяеш, я тут захаваюся пакуль. На всякі выпадак. А гэты хлопчыкі хочуць мяне закалоць. Это непрыемна. І тут таксама вот ёсць гэты момант, што можна выкарыстоўваць наваколле, і калі ёсць ворагі, якія лётаюць, то можна іх не прымусіць, але ж прапанаваць ім прайсці у такі закуток, дзе можна трохі лягчэй хуценька іх пабіць, так? Ці яны могуць таксама тут цябе пабіць. Ну, пакуль 1-0 у нашу карысць. Не спяшаемся, глядзім на гэтыя ўсе цікавыя рэчы, якія распрацавалі Тім Чэры, што яны намалявалі, як тут усё гэта акружэнне зроблена. Так, і вось мы дайшлі да хуткага перамяшчэння. Наш сябра нас падвязе зараз, а мы павінны прайсці у інстанцыя каралевы, мне здаецца, не? Ці забытыя ростані? Ну, гэта станцыя каралевы. Там ляжыць наш дэпазіт. Эксклюзів, гэта не дэпазіт. Так, ці тут гэта, ці не? Калі там былі якісь-то працэнцікі, тады мы бы казалі, што гэта быў дакладны дэпазіт. А так нашы грошы толькі захоўваюць тут. Танчки, это Милибель, банкирка. Охота побанковать, добре. Можна я заберу? Мне патрэбна, амаль колькі мне патрэбна.
Мне патрэбна 800 гео, прабачце, так. Забрать. Сколько мы заберем? Ну, 850, может, не? 800. Так, вывести. Шануйтесь, бывайте тады. Ідзем тады на хуткае перамяшчэнне і вяртаемся у лаўку за ліхтарыкам. За лямпай. Так, ты там все глядишь? Подвезешь меня? У Грязмут. Поехали. Может, тут цікавий лор якийсь ёсць новый. Каб трапіць у Грязмут, падарожныя збольшага абыходзяць скалы побач з намі навакольнымі дарогамі. Гэта цяпер такі пераход цяжкі, але за росквітам каралеўства ўсё было значна прасцей. Ага. У скалах ёсць стары праход, якім некалькі было лёгка дайсці. Мост, што прылягаў яму, ўжо даўно разваліўся, але нават і без яго уваход перагароджваюць вялізныя дзверы. Пра што ж ты кажаш? Не магу жаліцца да праўды, проста значыць, што там даводзіцца прымаць зусім трошкі падарожных, нават у самую напружаную гадзіну. Не хацеў бы, как Грязмут павалілі на тоўпы жукоў, я люблю цішыню. Так, зразумела, але не зразумела, калі б ты б на мапе гэта намаляваў, тады было больш зразумела. Ліхтар, светламуха. Што важнейшае святло, што будзе цябе весці, ці сябар, які пойдзе з табой поруч. А чаму не тое і тое разам? Вазьмі гэтага яркага малыша ў кампаньён, і ён табе самую густую цемру асвеціць. Ну вось гэта мне патрэбна. Здаецца, ў 2 месцах ужо патрэбна. А яшчэ ці ёсць што-небудзь? Я ўсё выглядаю, што купіць у кішэні гео бітком. На жаль, усё, што я нашкадаваў, цяпер у цябе зусім нічога не засталося. Прабач. Можа, у маім склепе яшчэ колькі брызготак вяляецца, але нядаўна ключ згубіў. Таму, на жаль, між намі гандлю больш не будзе, пакуль што. Хоць адсюль дай мне паглядзець з гео, што з цябе ўзяў. Ты шмат з мяне ўзяў, там амаль 5000. Мог і не браць толькі. Мне здаецца, яшчэ шмат, куды мы можам пайсці з ліхтарыкам. Таксама мы знайшлі ключ. Дзесьці ёсць таксама месца пад ключ, мне здавалася. Пад просты, так. І мы будзем паслядоўнымі, мы пойдзем да свяцілішча, да каменнага свяцілішча. А яшчэ можна сюды зайсці. Табе яшчэ нешта трэба, ты ўжо столькі накупляў, на жаль, пакуль што нічога няма, не засталося вартага на продаж. Корніфер без сумневу будзе рады, хаця і не ведаю, на што ён столькі гео сабраўся траціць. Ну, ўсё ж, не знаю, хату будаваць на гэтае гео, ці у Нядвігу, ці куды яшчэ. Так, можна яшчэ зайсці да мадамы, але... Джиджи, так. Прывет, як маеш, ідзеш да мяне, бо аб нечым не шкадуеш, дай загляну ў цябе. Не бачу, каб з табой цягнулася шкадаванне, тваё шчасце. Паслуг, якіх маіх табе не трэба. Мы пакуль ні разу не разумею, якія шкадаванні нам кажа, і што, як яна можа мне дапамагчы. Мы нават ключ гэты тут выкарыстоўвалі, але ж ні разу яна нам пакуль не дапамагла з гэтым. Але ж па сюжэту можа штосьці адбудзецца, і тады нам патрэбна да Джиджи тады
завітувати до ёй, так? А таким чином ми кудись зараз. Ми йдемо туди з нашим ліхтариком. Так, ну на хутке переміщення, мені здається. Ці ні. Як тут хутче буде? Пробіг чи ті... Там хутке переміщення, там здалек. Це можна шляхом пройти, може буде коротей. Пойдем тоді шляхом праз наші дві ноги. Так, ніхто нічого не писав, добре. Так, ми так само наточили наш цвік. Зараз він праз одного это... О! Нічого собі ви тут даєте. Реворду пісня вусняв. От, і так само якийсь амулет пісня вусняв. Цена 1 зміщає удячність. А чому зміщає? Зміщає гэта павялічыць і памяншае. Цяжна вызвольных вусеняў. Набывайце душу па атрыманні шкоды. Здаецца, быў такі ўжо амулет, калі нас... калі мы б'ем быў. Атрымаем больш душы. А гэта калі нас б'юць, так? Ну, цікава, трэба было прычапіць. Калі амулеты нам трапляюць, то іх трэба чапляць. Ну, зараз пойдзем на лаўку, прычэпім себе яшчэ, паглядзім. Варта штосьці нам з гэтага карысна ці не. Было паглядзець на тую, якую змяшчае калічества душы на стрэлы. Я паглядзеў, наколькі добра яно працуе, так. Ну, гэта бок. А чаму там... Тут таксама у лакацыі ёсць улева праход, ён не кажа, на які шлях трэба ісці. А чаму там вода якась? Пачакайце. Цікава, можа мы трохі згубіліся і не даследавалі тое месца. Там унізе, якое. Ось тут, что у нас? Мне здаецца, может, мы запамятовали пройтись сюда, калі мы атрымалі прышчэпку гэтую. Здольнасць чапляцца да сцен. Так, а ці магу я просто... Ось так. Угу. Здаецца, што так, што мы сюды таксама, нас тут не было. Там яшчэ вышэй можна прайсці, чаму тут ёсць гэты дадатковая пляцоўка. Паглядзець уніз. Я ўжо ведаю, што я магу глядзець уніз, добра. Так, цікава, што тут щось цікаве можна знайсці. Ці мы можам знайсці яшчэ аднаго ворага себе тут на галаву. Тужлівы пашчун. Пашчун? Тужлівы? Нічога сабе. Ого! Так, а што гэта адбываецца? Ты не вельмі хуткі, так? Але ты моцна б'еш. Так, я не разумею. Што мне рабіць? Так, это там... Я не ведаю, як тут... До гэтага мы маглі адвярнуцца, дзе там і тут зараз. О, так мы далёка. Так, ну мы уже два места знаем, где нам могут дать
люлей. І таким чином зараз вернемся у Грязьму, так. Вернемся з нашай чорнай душой, будем ведаць, што таксама мы там штосьці новае для сябе знайшлі. Но я не прашоў левы бок, верніся. Не верніся, я так залезу. Не, куды? Можна на лавку присесці. Ці ёсць там лавка побач? Ну ёсць ось тут. Можа сюды прайсці, захавацца. Мне здаецца, не вельмі складаны босс. Можа мы здолеем яго трохі хутенька пабіць. Я хацеў бы ўзяць вось гэтую. І што тут яшчэ ёсць? Трывалая, цвёрда стаяць на месцы і атакаваць. Можа быць, колькі каштуе гэта 2. На збор гео, так, ёсць. Хто любіць збіраць гео нават самае незначнае. Я пакуль паклаў бы, пакуль з гео можна прыпыніць. У нас яшчэ месца ёсць. А дзе гэта з гео? Вось гэта было? У нас яшчэ ячэйка ёсць. Ну-ка, паглядзім. Па гэтым нашым прыладам. Можа, калі мы будзем атрымаць пашкоджанне, мы будзем больш душы трымаць. Пры гэтым мы таксама будзем, калі нас будуць чапляць, хтосьці будзе таксама атрымліваць пашкоджанне, таму што у нас ёсць гэтыя шчупальца. Цікавы білд. Зараз зрабілі, яшчэ можна пайсці будзе таксама да амулетчыцы, якая знаходзіцца ў правым баку. Можа там колькасць амулетаў, якія у нас зараз, дазваляе яшчэ одну ячэйку нам адчыніць, каб выкарыстоўваць. Так, Корніфер тут быў, ён ужо знік, аставіў нам нататку, каб мы не хваляваліся за яго. Так, а мы зараз праз левы бок. Можна тут хутенька залезть, каб не выходзіць можна. Вечер добрый. Ого, что тебе назад привело, маленький тень блудишь. Не хвалюйся обо мне от тебя больше ничего не треба. Охо-хо-хо-хо. Хе-хе-хе-хе. Тут чамусьці, мені здаецца, я не ведаю, вельмі часцей ты націскаеш уніз, яно як-то зноў гэтай ідэалогіі робіць. Мне здаецца, у Сілксонгу як-то гэта больш зручна было зроблена, а можа я нават пачаў больш часцей націскаць уніз, нежели улева ці ўправа. Можа гэта праз кантролер. Гэтая праблема. Так, а ты потым адчыніш, так, вось гэтую, не? Месца. А калі не адчыніш, тады і добра. Так, идем кутарить. Я не памятаю, пяшчун ці хто. А там можна у правый бок пройсці? Здаецца, можна, але там нічога цікавага нема. Добра, а яшчэ я хацеў... Так, мне казалі глядзець уніз, я забыўся пра гэта.
Так, у левом боку можна набити душу, мені здається. Так, я зараз у лівий бок не покрочу. Мабуть, тільки праз гэта, а може там ще є лавця. Но мені здається, там не буде. Так, ну, зараз спробуємо. Пашчун. Пашчун, а пашчун. Ой, чого тут смажиться тут шмат так моцно. А чому? Так, этот на меня наскокнул. А як тут праз тебе нельга, да? Пройти. Так, я казав, что это легкий ворог, так? Забудьтеся. Забудьтеся, мне показалось. Нічого собі. Так. Мне цікаво, ці можна його перепрыгнуть, гэтага пашчуна. Може, калі чапляцца на сцяну, не абраціў свой узор дагэтуль. Ну, пакуль можна паспрабаваць пазмагацца. Ні ў кого не атрымлівалася з першага разу прыходзіць такіх ворагаў. Так, крочим, забираем свайго. Ты не хочаш, ты яшчэ і б'еш? Нічого, я першы раз бачу, што ён яшчэ і таксама можа стрэлы рабіць. Ты мне б дапамагаў тут з гэтымі змагацца. Так, я сябе 6 адзінак зараблю. Ужлівы пашчун. Так, а тут ёсць? А, тут можна чапляцца. Але ж не ведаю, што... Так, тут трэба было хуткі гэты слэш рабіць. А змагу ли я себе... А, ну вось толькі как я магу себе аднавіць гэтае здароўе, ён да мяне прыгае. Не ведаю, тут з гэтымі лекаваннямі не ў Сілксонгу, а ў першым Hollow Knight зрабілі, мне здаецца, цяжка, таму што ён шмат часу трывае. Не як у гэта Харнет робіць, яна дазваляе тебе падпрыгнуць і завіснуць у паветры. А тут не мае сэнсу. Мне здаецца, пакуль я не бачу, што можна было лікавацца хутенька і якісь там чынам, каб цябе ніхто не турбаваў. Ёсць там амулет, які робіць панцыр, можа быць гэта. Трэба на сябе чапляць, каб праз атакі, можа, з гэтыя блямы, так, можа, трэба гэты білд будзе рабіць, але ж мы яшчэ раз паспрабуем. Таму што цікава. Ну, калі дойдзем, калі у нас яшчэ і здароўе застанецца, то на гэтыя шыпы вельмі часта трапляем. Можна прайсці ўніз. Ой, не ўніз, а ў левы бок там ёсць таксама душа, дзе можна ее набыць. Но гэта таксама пра тое, што распрацоўшчыкі ось робяць гэтыя тлустыя намёкі, каб тебе дапамагчы, можа быць, без шмат пакутваў, без пакут прайсці босса, ворага і так далей. Так, будем больш
А што гэта за... А, это клешня? Ты што, я не разумею, чаму ён па мне таксама трапляе. А, клешня б'е. Што я пабачу. Не бачу, што ёсць тут яшчэ клешня б'е. Ну, хутенька наверх тут забрацца не дапамагае. Так, ну цікава. Я бы, мне здаецца, зараз забраў душу. Трэба, мне здаецца, падумаць над тым, які білд выкарыстоўваць там з тым, што ў нас ёсць, а мы заберем душу і пойдзем туды, куды мы хацелі пайсці, ўсё ж такі до святылішча, так, каменнага. Ёсць разуменне, як трэба рухацца з гэтым пашчуном, але не хочацца увесь стрым займацца тым, што мы будзем спрабаваць яго забіць. Можа, нам якусь прыладу дадуць, каб рабіць гэта болей лёгка, так? Мы, конечно, любім складанасці, але ж не настолькі пакуль. Так, і тады такім чынам можна прайсці ў левы бок. Мне здаецца, гэта якраз нам дазваляе выйсці, калі мы не гатовы біцца такім чынам з гэтай нашай чорнай душой з гэтага месца. Але мы будзем памятаць. Як ліхтарик выкарыстоўваць? Ці як ён выкарыстоўваецца? А, можа аўтаматычна? Будзе больш святла. Так, забрали гео, пайшлі далей. Паглядзелі, нам тут не рады, а як тут? Тут таксама прыгаць придётся. Так, добра. Так, и мы вышли отсюда. И нам куды? Нам уверх, так? Уверх и в левый бок. Добро. А мапа намалявалася там, так, мапа намалявалася. Может таксама, каб не запамятаваць, што нам патрэбна яшчэ туды прайсці. Можна яшчэ бубашку сюды пакласці. Зачапіць, так. Зараз праз зелёныя тропы ідзем до пячор. Вельмі цікава, штосьці там, што там ёсць. Я вельмі спадзяюся, што там няма яшчэ адно боса і будзе цалкам у нас уже 3 штукі. Будем потом выбирать менее моцнага, каб пройсці. Ну, здаецца, вот я зараз стрельнуў і амаль толькі 1/5 душы, мне здаецца, патрацілася. Может, гэта з амулетам яго
здольнасць. Трэба яшчэ некалькі стрэлаў зрабіць. Палова. Ну так, будет 4 стрелы. Может, так было 3, так будет 4. Так, рухаемся далей наперад. Униз нам павінны пройти. Я не памятаю, там есть яшчэ гэты павук с 6 вачыма. Можна было к яму таксама завітаць, таму што ён рабіў толькі нічога не рабіў нам кепскага. Эй. Хутенькае перамяшчанне праз таго, што мы не патрапілі на пляцоўку. Так, а мне здавалася, што там шэрая колькасць душы была, а мы все равно зрабілі стрэл. Даже мне это показалася. Так, добра. Пойдзем павітаемся, можа нам штосьці цікавае распавядзе. Я правильно разглядзеў, якасць паляўнічага стварэння Халлоуснайта падаюць там тваім ляху. Не запыняйся, маляўка, шмат яшчэ знайсці, высачыць і забіць. Так, ну ён кажа, што мы паляўнічыя. З нас гэтымі 6 вачыма, вокамі паглядзеў, так, што мы тут робім. Так, зварыўся увадзіцца. Не ў той бок стрэльну. Так, а ёсць тут... Так, тут ёсць лаўка, так? Не тут? Вниз. Не ў той бок пайшоў. Вось я галава, так. Добрый вечер. Ты выбуховываешь? Не выбуховывай. Да, такі два удары можна рабіць. А што гэта? Ты на кірунку я іду ці не? А, у тым. Это я памятаю, тут ёсць лаўца присесці. І зараз вниз у пячору. Вельмі цікава, што ёсць там у пячоры гэтай. Можа там нічога і нема. Можа там зачынена ўсё. А я прыйшоў. Скажуць, табе патрэбен, не ведаю, ключ. Патрэбна забіць яшчэ кагосьці, на яйка якое-небудзь. Ще якісь-небудзь рэчы. О, зараз вельмі... О, бачу, гэта вось ліхтарик на пузе. На пузе лампа вісіць. Зараз все бачно. До гэтага нічога не было бачно. Мы так ходили, бродили. Мне здаецца, павінна былі зрабіць такім чынам, што нават калі ты ў цемры бадзяешся, ты не зможаш нічога знайсці. Твар высечаны з камню. І такі-то гэты спрут вялікі. Так, там можна прайсці ўніз, а наверх тут можна прайсці. Ось тут шмат чаго можна было паглядзець. Так, ось тут у нас заўсёды забівала. Што вы тут хаваеце? Посередине я бы схавал что-нибудь. Ну, да нават так. А чего меня вниз телепортнули?
телепортнули меня вниз. Тому таким чынам атрымліваецца, што ты там ніяк не зможаш прайсці, пакуль у тебя не будзе двайнога гэтага прыжку, калі ён тут ёсць, канешне, но мы не ведаем. Аднак, ну гэта можа як хуткае перамяшчэнне. А вось там ёсць што-небудзь? Там можна было папрыгаць, но не мае ніякага сэнсу. Вот, і можна было прайсці вось сюды. Так, спадзяюся, што тут нікога нема. Злога. Так, у нас есть яшчэ другі кавалачак маскі. Гэта ўжо 6-й цалкам, ну, увогуле. І такім чынам атрымліваецца, што мы прайшлі ў гэтую печору, каб атрымаць гэты так. І ўсё на гэтым. Ну, за гэта дзякую, але ж гэта не шмат. Было бы шмат, калі гэта было б 4-я, мне здаецца, частка. Дайце яшчэ уважліва пагляджу, можа быць, тут яшчэ штосьці ёсць. Ну, такім чынам, калі у нас ёсць ліхтарык, тады можна пайсці і ў ту пячору у іншую, уверх тады пойдзем, так? Калі памятаем пра ліхтарык, калі памятаем пра месца, тады пойдзем тады таксама. Можа там будзе яшчэ кавалачак маскі якой. У нас ужо будзе 3 і можа будзе больш здароўя. І такім чынам можна будзе яшчэ змагацца з ворагамі. Так, а ўнізе што? Так, нічога не хаваеце, так? Тут палеглі, тут просты лор, здаецца. Лор — гэта доктар, так? Ці не? І што? В правым баку няма нічога. Так, музяка пайшла. Ты шо? Ты шо робіш? Такім чынам будзем рухацца тады у... Як тут лакацыя называецца? Выючыя скалы? Выючыя скалы. Скалы, якія выюць? Недаякі пяючыя, так, можа? Так, ты тут ходишь, бродишь, так, можно на лавку сесть. Утенько. Что я памятаю, что там так само было темное место, коли я не помыляюсь. Каб на выючыя скалы потрапить, это надо пройти улево и забраться праз, так само праз лаўцу. Так, добре. І таксама можна было бы пайсці набыць амулеты, а там таксама ёсць адзін амулет, які каштуе 600, мне здаецца, грошыкаў. Так, махнаты звер. Хацеў з мяне збегчы. Потым зварыўся, так. Зараз хутенько будем рухаться. Ну и зараз поднимаемся у гору. Поднимаемся у гору. Так, отрымайте тут. Зараз присядем.
Цікаво, що не цікаво. Я би, може, зараз порівняв з тим, ці моя гэтая тэорыя была дакладнай ці не. Я так тады казаў, што 4 стрэлы было, так? Зараз я поўную гэтую збяру і паглядзім. Так, яшчэ вышэй. Яшчэ вышэй. Раз, два. Ну так, здаецца, што тут 3 стрэлы даюць, а з амулетам 4. О, тут яшчэ ёсць дадатковае здароўе, так? Атрымалі, і там вось можна пачытаць лор на беларускай. Зараз вялікшы розум лісце сніў і кінуў так пячоры. У кожным кусце і кожнай ладзе розум он сябе нам уяўляе. Ну так прыгожа пераведзено, ну асалода для вушэй. Так, ты... Мне здаецца, ты 40 грошей даеш, так? Можем с тобой побиться трохи. Путенька. Так, это я атрымаў. Это так само атрымаў. Обменяли 2 адзінкі здароўя на 40, ці сколько там было, евро. Трэба будзе ў банк завітаць, потым как еў гэта не страціць. Вітанкі, Міхась. Як твои справы? Памятаю, што учора ты ўжо там гэтыя все загадкі з песнямі выконваеш. Так, у Сілксонгу. Добра, так, куды нам далей? У правы бок. І было там яшчэ складана. Вчора, ну, одну выканал толькі, так, одну, ну. Мне здаецца, якую ты выканал, гэта была моя апошняя на выкананні, я там некалькі разоў прыходзіў, не разумеў, што там рабіць, а ты так хутка ўжо справіўся, малайчына. Так, а дзе была? А, вось там пасярэдзіне, мне здаецца, таксама цемра. Зараз мы будзем падымацца туды. У нас ёсць ліхтарык. Нагадваю, ці не ліхтарык, можа лямпа. Светлячок у нас ёсць. У кішэні на пузе вісіць. Самае складанае залезці. А, так, да. Вядома. Так, а куды? Вниз? Так, вниз, а потом вверх. Памятаю, так, тут. З ліхтариком прыемна, мне здаецца, шмат больш святла навокал нашага перса. Гэта вельмі прывабна, гэта клёва. Клёва, файна, прышпільна. Будем бегчы. Вычы скалы. Мне так яшчэ не распавялі, навошта гэтыя дрэўцы яшчэ. Я спадзяюся, распавядуць. Такая тут... А, у меня поўны душы. А куды? А, у правы бок, здаецца, там мы атрымалі... Ой, я запамятаў, што у нас ёсць гэты моцны удар. Если прайшоўся, уже успомніў. Ого. Вось ён там моцны.
О, можна було б використовувати. От здається, що шмат дають, і ти вже не пам'ятаєш. Пам'ять як у рибки гуппі. З тим ось ворогом, який не хуткі, можна було використовувати ось гэтую здольність. Так, у меня было 3 разы залезть, терпения не хапило бы, мабуть, з подвоєним скоком простей. Мабуть, так. Ну там складано, там шмат механізмів, шмат гэтых шипов, треба натискати вельми моцно, вельми часто, і у тебе нема іншого цвіка. Так, мені ще не давали гэта іншого цвіка, я ще не знайшов. Пакуль мне тільки один. У меня есть один, але у меня есть моцный гэты стрэл такі ось. Цікаво, що там за інший цвік. Як він виглядає, може бути, ми знайдемо. Так, а тут був корніфер. Ось тут, мені здається, темра, ці не тут. Це гэта тут було. То, що я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, тут вниз. Здесь что-то есть. Вниз есть покуты. Вниз есть срачка. Так. А что тут? Почему? Відчиняємо. Здається, може тут потім з другого боку відчинять. Кажуть, вилазь. Треба глядіти вниз, але я нічого не бачу. Так, з одного удару яны все б'юцца, гэта вельмі прыемна. Так. Без ліхтарика было тут вельмі складана прайсці. Так, а гэты цвік так, ужо наточаны. Хто мне точыў? Я не памятаю, хто мне точыў. Ну, хтось уже точыў. А, точыў, так. І точыў ён за грошы, я еще сказаў, што можа яшчэ наточыць, калі ты якусь белую руду, мне здаецца, знойдзеш. Вот мы пакуль не знайшлі, але ж з наточным цвікам дакладна прасцей. Что у вас тут шмат так налетало? Вось, а ще у нас є шмат всяких амулетів, ми навіть докладно не розуміємо, у де які використовувати. Треба буде з цими білдами розбиратися, так? Так, тут мені кажуть, що тут може є додаткове здоров'я, щоб отримати. Чиняйте тут двері, нема тут нічого. Нема. Ну, тут пригожі гэты летучины. Ой, я на прев'юху би взяв эту локацию, можна наступным разом, коли буду робити відео прев'ю на стрим, тоді возьму ось гэтае месца. Але там шмат гэтых прев'ю з сінімі колерамі, может не возьму. Поглядим. Ой, что гэта такое? Благословение Джонни. Да шо шмат такого, що мне тут трапляется. На 4 ячейки, что это такое? Амулет благословенный Джонни. Треба зачливим еретиком. Перетворяє життєві вадкості у блакитну живокров. Владальник займає здоровішу оболонку і зможе винести більш шкоди, але вже не зможе вилічитися, концентруючи душу. Це що позначає? Це мені додаткове здоров'я дадуть, і я не зможу лічитися. От для таракана того лепешуна можна використовувати.
Хірш Джонні, так. Ну, цікаво. Тобто в одній печорі ми знайшли кавалчик маски, а в цій знайшли амулет. Добре, цікаво. Мені здається корисно. Зараз будемо, мені здається, заходимо до червоного яйка, поглядимо, яке нам визначили, а потім пойдемо до ворога. Мені здається, будемо ворога проходити. Може, стрім скончиться, я буду на запис в офлайн це робити, тому що, може, не самий цікавий контент. Але кому це подобається, це покута, заставайтеся, будемо вместе тоді покутувати. На запис, так мовить. Так, тут нема хуткого этого шляху, нема. Треба йти, як прийшли. Здається, що так. Так, там темра мне не бачно. Так, ты почекай. Ты обновился. Обновился. Может, тут щось є цікаве ще. А, мне потом намалюється, так? Намалюється. Мапа. Так, ви мене чекали, я вас так само про вас пам'ятаю. Тут не відчиняється нічого. Так, тут ми крочимо. Може, із-за кількості амулетів можна ще до мадам прийти, вона може ще одну ячейку нам додати. Тасі, так, есть ли тут лаутса? Путінка, а до мадами можемо потрапити як? Чи вниз пойти, чи вверх? Може пойти вверх? А пойдем туди вверх. Путінка там пробіжимося, мені здається, а ні. Там ще біжать ту локацію, не, пойдем вниз все ж таки. Можна хоч свалитися хутенько так. Уи! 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 Так, і ось ми тут. Ось ми тут зустрілися. Там якраз напереді там яйка чорна буде, можна сходити, тому що там у нас позначено на карті ось гэтым таким, гэта основний квест може бути, може і не бути. Но ми туди наведаємося, поглядим. Я сподіваюся, гэта не буде якийсь там босс. Хтось єхідно хихікає, кажуть, конечно, там босс, ти хто гуляв. Так, а ми йдемо это на керунок, а що тут? Вот, чекайте мне. Показалось, що тут б'ється стіна. А чому тут не позначено такое место, як будто ми були? Я думаю, що не позначено. Чомусь. Що сховано? Мабуть, тому що сховано. Так. Таким чином, що у нас є? У нас є хутке переміщення. Ось ми туди пойдемо, каб шмат не бодяться. Не туди. Докладно не туди.
Так, а что у нас тут? Униз. Ой, гэта тут два гэты, да? Можна адразу 80 атрымаць. Во. Тут рыбное место. Тут можно садиться на лавку, идти, пулять 3-4 раза этим стрелом, и вот у вас амаль что сотня гео тут будет. Мотайте на вуз. Будем ведать. Мапа обновлена. Так, я бы хотел поглядеть. Что вы там намалевали мне. Намалевали тут шлях, в принципе, зразумелый. Это добро, так. Ну и тогда и едем до наших этих мест. Да. Не до станции Карлёва, не забытые Ростани, так? Забытые Ростани мы доехали, и вот пройдем до униз, до нашей мадам, и потом тогда вверх. Так, мне треба було вернуть амулет так само. З 4 стрелами вельми файна реч. Мне сподобалося. А еще можно было потестовать вось гэты там 4 оживленных, каб разумець, что яно робіць. Амулет такі мы только что набыли у Пячоры. Что сумные шпацаруете тут? Не сумуйте, так, отпочивайте. Так, поглядеть на амулеты, так, тут зробили лавку, потестовать, может быть. У якой тут 4,4 делення треба, так? Это вось гэта. Вось гэта, што адпачнуўшы ўладальнік трымае пакрыццё жывакрылі, якая адбароніць ад невялікай колькасці шкоды. Это можа адзін, а гэта займае балонку больш шкоды, але ўжо не зможа вылічыць канцэнтрацыю душы. Вось, глядзіце, тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну, гэта так ладно для босса вельмі прывабная штука, тому што вельмі доўга лекаецца зараз. Можна выкарыстоўваць. 800 трэба? Блин, у меня нема. А колькі тебе яшчэ? Тебе трэба яшчэ толькі 2. Мне трэба яшчэ 2 амулеты набыць. Тым больш, што амулет тут можна набыць за 800. А можна яшчэ набыць амулет, мне здаецца, які таргуе, які можа знішчацца. Вот у нас есть крохкае сэрца, крохкая сквапнасць. Вось такі ж словы прыгожыя тут. Крохкая сквапнасць вось, і там яшчэ адзін амулет можна набыць, і вот будзе якраз такі 2, якія нам патрэбны, і можна будзе яшчэ одну ячейку набыць. А для того, чтобы набыць ячейку, колькі тебе патрэбна? 900. Добра, мабыць, мае сэнс пайсці да тых хлопчакоў, да трохі нафарміць, але ж у банку мне яшчэ засталося, я не памятаю, сколько 300, мне здаецца, можна яшчэ ў банк схадзіць, так? А что ты робишь? Правда, крыштальны абрыс па цэнтры просто цудоўны, нават чароўны. Чула, што крышталі дапамагаюць канцэнтравацца, таму калі тебе такія рэчы цікавяць, лепш купі ўжо сябе гэтую красуню. Можа быць, гэта амулет дапамагае сканцэнтравацца і
Такім чынам, можа, якая здольнасць ёсць, каб патрапіць ту крыстальную лакацыю, дзе павінны мы падлогу адбурыць. Мне цікава. Ой, вельмі цікава, вельмі файна. Тады такім чынам, як зробім? Зробім такім чынам, што мы гэта прыбярэм зараз, нам не патрэбна, вернем, но тое ж, каб набываць душу па атрыманні шкоды, павялічваць, атрымліваць пры шкодах душу, гэта вельмі файна. Чарун. Чарун гэта які, так? Страту душы на чары памяншае, так. А ёсць на чар. А гэта што? Гэта мы моцна б'ем, калі у нас не так шмат хп застаецца. Тоже цікавая рэч, но пакуль я не будзем чапляць. На гео, так, на гео мы вяртаем, добра. Такім чынам мы ідзем набываць яшчэ трохі гео, мне здаецца, можна ў банк схадзіць, можна прайсці ў тую лакацыю, дзе горад слёз, ці грабныя пусткі, я не памятаю, дзе канкрэтна гэта. Мне здаецца, горад слёз. Грабныя пусткі, а на горад слёз у нас няма, таму што там чорнай ніці бар'ер. Да, вось там. Гэты ты вось тут. Гэты наш сябра, там он зараз ёсць. Тады мы зараз ідзем туды ў горад слёз. Набываем сябе яшчэ адзін амулет. Нам якраз на 2 не хапае. Тады бяжым, не губляемся. Так, хуценька тады ідзем. І потым, калі набудзем 2 гэтыя амулеты, пойдзем тады на чорнае гэта яйка глядзець. Чорнае яйцо. Короче, мы идем, глядим, смеемся. Ой, так, а что тут? А тут забаронено, так. А не праз гэты бок, там трэба ў грыбную пустоши патрапіць. Так, праз грыбныя пусткі, так, туды. Чаму ён не працуе? Ці ён працуе, ці я не разумею як. З левого боку, там, здаецца, так, ёсць праход. Цікава. Чаму гэты ліфт не працуе, калі мы лакацыю амаль што разведалі? Думаю, скорыцца зменшыць час, але ж не адбылося, не здарылася. Так. Прыгаем туды-сюды. Можа хуткае перамяшчэнне зрабіць, а дом далёка. Там прыйдзецца потым ісці далёка. Не. Так будзе хутчэй. Не патрапіў. Не страшно, все добра. Все добра. Раскидаем гэтых маленьких. Крочым далей. Ну, левый бок. Далей яшчэ. Там таксама ёсць амулет, які павялічваюць, мне здаецца, гэты клинок. Так, радіус гэтай атакі. Так, трэба будзе ведаць. Там у нас ёсць істочнік. Мне цікава ў гэтым істочніку, ці ёсць зараз засталіся тыя жукі, якія прымаюць ванны. Они ушли ўжо.
Можа калісьці яны вернуцца і там будзе яшчэ не 2 жучкі, а болей. Уніз. 700 гео. І можа хопіць на аднаўленне того гео, які павялічваюць, каб не тора разбілася, так у нас. Так, трымай. Трымай, варушыся, ты таксама трымай. І вы все трымайце, я ўсе упаў тут ось. Хотелось бы с вами таксама побіцца трохі. Ну, нам так зроблена, што ворагі не сильно складаны і так прышпільна з імі так узаемадзейнічаць. Так, адпачывайце, хлопцы, адпачывайце. Доўга не адпачывайце, трэба таксама працу рабіць. Так, адпачыць, ну што? Вітанкі. Эх, паламаўся, я тебе падарыў малітву, паламаўся без точ малая гадкая, гэта я, так. Выбачайся, прасі, добра, я яго табе наладжу, дай гео. І наладжу. Ён казаў, выбачай, што слых, да, што гадка, я ж яго кліент, здаецца. Вось, а за 150 не вельмі так дорага. Блін, а ў мяне гэта крохкая сила. А што ты робіш? Крохкая сквапнасць наладзіць, зламаўся яго, сіла цяпер спіць, як ты мяркотна дае яго наладжу. Добра, а мне трохі не хапае. Трохі не хапае, а я хацеў бы паглядзець на тое, што я набыў. Што я набыў, што ён робіць. Гэта робіць, мне даецца, што больш гео я атрымліваю, так? Амулет крохкі і разаб'ецца, калі ўдальнік памрэ. Змацняе ўладальніка, павялічвае шкоду, якую наносіць цвікам. Так, а мне, здаецца, ўжо была такая, не? Сіла чар. Аб'ём душы атрыманы б'ючы ворагаў цвікам. Зразумела. А тут што? Панцырны разубіральны тап пры леках. Павялічвае дасягальнасць цвіка ўладальніка. А, не, мне здавалася, што такі ёсць, а здаецца, што такого няма. Гэта каб мы стаялі моцна. Так, не. Я памыліўся, не было такога здолення, але ж гэта яно можа рассыпацца, так? І калі мы памрэм. Добра, давайце наладзім тады той. Я не ведаю. Можна было таксама яго нацепіць, каб хутчэй гео назбіраць. На. А колькі нам патрэбна? Нам патрэбна не вельмі шмат. 150. Так, ты здуўся. Замест чагосьці нацепіў бы яго, таму што вельмі файная рэч. Вельмі файная рэч. Ну, калі, канешне, ты не будзеш забівацца. І мне здаецца, такія рэчы на бойку з босамі лепш не браць, таму што такім чынам ты вельмі хутка яе страціш, каб яе потым наладзіць. Так, 140. А дзе яшчэ? А яшчэ ворагі ёсць? Ой. Не, можа ўнізе? Так. Вельмі хутка люблю падаць уніз, але ж мне не падабаецца, што я трапляю ў гарачыя гэтыя істочнікі. Так, куды? Мне трэба яшчэ хлопчыкі, дзяўчынкі, з кім я змог бы пазмагацца. Ну, вось гэтым можна пазмагацца. Ой, 3 стрэлы ему трэба рабіць з цвіком, які наточаны. Што? Што?
Колькі, ну вось, 150. 150 добра. Гэта нам хопіць, зараз наладзім гэтую рэч. Вярнемся да нашага сябру. Так, я тебе набыў. Трымай. 150, купіць гэту рэч, купіць. І зараз можна змяніць. Змяніць на, прыклад, на штосьці можна тут. На стялый компас. Компас, который нас показывает. Так. Памяншае страты души на чары. Это мы можем стрэліць. Гэта пры нам застаецца. Набываць душу пры атрыманні шкоды. Файная рэч. Можа пакуль вось гэты компас прыбраць. Калі будзе новая ячэйка, тады компас вернем. А вось Гео пакладзем. Амулетку разберецца. Вось. Што? А, ты два. Тебе тувет патрэбна. Блин. Чаму у тебя две патрэбна? У меня сколькі? 4 амулеты. Что ты прыбраць? Можа паспрабаваць вось тут, ну, такі камбэк вось мне падабаецца гэтыя две. Я пакуль тады прыбяру душу набываць, а возьму на Гео, тому што Гео патрэбна нам шмат. І такім чынам было бы добра зараз прайсці, можа, да хуткага перамяшчэння, трохі набыць Гео, не зламацца і пайсці на тое месца, дзе, я казаў, можна нафарміць себе по 80 штук, і яшчэ, мне здаецца, гэта павялічыць. Можа, так? Павялічыць з памяжу гэтага амулета колькасць таго, што мы можам набыць. І такім чынам мы один амулет тут набылі, там нам патрэбна 800 на той амулет. 800 нам патрэбна. Можна было бы яшчэ у банк сысці, але ж, мне здаецца, мы хутчэй нафармім. Так, нам зараз, без компасу зараз будзе складана. Але мы ведаем, што тут дарога не надо занадта цяжкая. Прайдзем тады ў левы бок. І яшчэ грыбочки. Так, а што тут робяць грыбочки, калі мы іх ужо білі? Мне здаецца, у нас такі шмат. Ой. Ну там б'ецца. Сколькі ты даеш? 56. Ну, гэта файна. Аднак там есть за 100. Со стрэлами там, таму мы пойдзем туды. Так, таксама мне здавалася, што 6 гэтага маленькая рыбочка ідзе. Сколькі? 3? 3 гэта не шмат. Так, тут у нас... Ой, а што там гарыць? Ой-ой-ой-ой-ой. Бяда прайшла вельмі хутка да нас. Зараз зноў трэба будзе яго вяртаць. Так, зноў 150. Ну там грыбок ёсць. З памощу грыбка можна было хутка яго аднавіць. Так, ну я забыўся пра гэтыя штукі, якія б'юць выбухамі вось гэтымі, якімі тэрмаядернымі. Яны вельмі трэба уважліва з імі быць. Нават такая музычка такая хіхідная. Тут ёсць грыб? А, грыбы ёсць. Грыб металіст. І дае нам шмат. О, так без Гео, без гэтага штучки 45, а там нават сколькі давала? Яшчэ 5%, не 5, 3%. То есть 53, по-моему, было. Это 8 на 8 одинок. Так, где? Тут?
Я чую гэтую музыку. Хавайся. Не, вниз не трэба. Так, ну мне патрэбна вярнуць тое, што я ўзяў. А чаму? Чаму пісьма? Тому што я тебе яшчэ не паклаў. 69, добра. Ты там сама выбухнуў. 3 усяго. А чаму? А як тут патрапіць? А, там яшчэ можна сюды прыйсці. Добра. О, дзіравы рыцар, рыхтуешся да шаўковай песні. Да шаўковай вітусы, вітушы ауч патэйта. Ты маеш на ўвазе да шаўковай песні, якой да Silksong? Так мы ж ужо прайшлі, не? Мы ж уже там прайшлі на 97%. Себе засталі там 3%, можа быць, калісьці так яшчэ пасмакаваць. Так, як дэсерт. Так, а змагу ці я зачапіцца ці не? І нават там же яшчэ ёсць гэта стальная душа для тых, хто, не ведаю, не хапіла на пакуты. І такім чынам, што там можна яшчэ праходзіць, канешне, але ж вельмі захацелася тут уже і першую частку прайсці, паглядзець, тому што я не гуляў. Да, у дварытным выпадку здаецца, што спачатку быў хайп, а потым да істокаў. Вось, ну так здарылася, атрымалася. Ну, калі атрымалася з Silksong, мне здаецца, што і з Hollow Knight першая частка павінна таксама атрымацца з гэтым. Так, а нам патрэбна яшчэ набыць, каб яшчэ раз вярнуць нам наш гэты амулет. Не ведаю, будзе ли нам скідос рабіць, таму што мы вельмі часта да яго будзем прыходзіць з гэтай пачынкай гэтага амулета. Так, можа мы тут зараз хуценька набыем. Так. Ну тут хопіць па лакацыі, а маленькія грыбы даюць што-небудзь? Не даюць. Шкада, што не даюць. Я вось не ўпэўнены пра лор. Нібыта хтосьці пісаў, што Silksong прыквел. Да, а можа і быць і так. Я толькі ведаю, што сваіх слоў, што гэта як-то хацелі зрабіць DLC, так, а атрымалася паўноцэнная частка. Але там пра Харнет есть, калі гэта прыквел, тады такім чынам, што застаецца, яна спас... Ой, не буду спойлер тады казаць. Вам тлумачыць, таму што Міхась яшчэ гуляе. Вось. А можа быць. Мне здаецца, калі Міхась пройдзе, паглядзе там канцоўку і гэтак далей, то тады можна там больш цікавую карціну тут зладзіць. І дакладна, што можа гэта і прыквел. Можна будзе цалкам якісь-небудзь, хто можа растлумачыць, але ж, да, там цікавая рэч ёсць. Так, у нас ёсць 58 грошыкаў. Не адпускае нас гэтая лакацыя. Не адпускае нас з трыманнем гэтых. Было бы добра знайсці яшчэ одну маску. Мне зрабіць маску. Такім чынам. Было б прасцей. 150, ну, скідос ён не робіць. Для нас. Так, і начапіць, на сябе начапіць. Так, будзем спадзявацца, што нас не разаб'юць зноў. Гэта цікава, они тут придумали з гэтым тым, што якісь амулеты можна разбіць.
Але ў Сілксонгу яны к этому не прыйшлі. Дакладна. Там такога няма. З такой механікай. Так, я ўніз пайшоў, так. Блин, шкада, што калі выйшаў Сілксонг такім чынам 2017 год, 25 год, ім патрэбна сколькі 8 гадоў, так? Так, а што адбываецца? Што я не магу залезці? Тады... Это тут я нават не прайшоў і міліметра. Тады хутенька прысяду, што трэба чакаць яшчэ столькі часу, каб мне вельмі хацелася бы ведаць, што яны будуць яшчэ якусь працягваць вырабляць. Так уже шмат грошай, я не ведаю, там проста я не буду так пачуваць. Но за гэтым тое, што не прарабілі, было бы клёва яшчэ і трэцюю частку калісьці атрымаць, але ж 8 гадоў чакаць гэта не ведаю. У маі годы ўжо тады, можа, і... Хаця... Калі гульня добрая, тады і ў 50 гадоў, і ў 60 было б цікава таксама пагуляць, мне здаецца. Але я не ведаю наконт таго, што будзе праз гэты час. 10 гадоў чакаць. Можа, яны набудуць якіхся такіх шмат гэтых арт-художнікаў, так, мастакоў, і змогуць зрабіць гэта хутчэй, таму што не шмат грошаў там зрабілі, зрабіць, можа, кампанію больш вялікай і больш хутчэй гэта рабіць гульні. Было бы класна, так. У левы бок мы рухаемся, мы заўсёды рухаемся ў левы бок і не чакаем, каб нас патрапілі з гэтымі выбуховымі штукамі, которые моцна б'юць у 2 адзінкі, амаль што здароўю. Так, а ты хто? Ты таксама выбуховуеш. Та памятаю. Тебе таксама памятаю. Так, маленькие. Я не потрапіў чамусьці. Хаця была мапа, мы забралі, так? У гэтага чэла. У Корніфера. Ці не? Дальше так. Где наша хуткае перамяшчэнне? А гэта не тут у нас банк? У нас тут таксама банк ёсць. А навошта нам хуткае перамяшчэнне? А, мы хацелі нафарміцца, так. А сколькі у нас у банку ляжыць? Нам трэба 800. А не, нам трэба болей, таму што на 400 ёсць. Блин, тады ў банку нічога не застанецца. Хай ляжыць. Хай ляжыць, пойдзем пафармім, паглядзім, сколькі з фарму і з гэтым амулетам дасць нам это ўсё. Дакладна так. Не буду пакуль зараз траціць душу. Прысяду на лавку, каб аднавіць хелспойнты. Нам патрэбна куды? Нам патрэбна ўніз. Ніжэй ўніз. І такім чынам мы пойдзем на рыбнае месца. Мы пойдзем фарміць зараз, таму што хацелось бы получыць усе гэтыя пряначкі, каб потым пайсці до ворагаў і ўжо камбінаваць білды, каб разумець, каб можна было іх хутенька прахадзіць. Зялёны шлях, так? Зялёны шлях, я памятаю, там есть месца, мы знайшлі. С этими 2 ворагамі яно дакладна нам дапаможа хутенька па 100, можа быць, гео атрымліваць. Яшчэ калі 4 стрэлы можна было рабіць.
Треба только вспомнить, где это докладно было. Тут. Компаса-то у меня нема. Может, не тут. Не памятаю, что здесь выше за лавку. Два вайра. А, ось там они. Все, я бачу. Вы будете респавниться заўсёды так. Ты один, а другие так само влазь. Ну сколько? Ну по 100, так? 102? Ну по 102, так это шмат. Вот так будем бегать туды до лаўцы и сюда обратно. Только у меня не будет гео, не гео, а души достатково. 4 стрелы. Можно так само маленьких тут бить. Опс. Некто мы тут сустрелись. Чамусьці з цвіком зараз. Ось па гэтых яны трымаюць чамусьці 2 удары, а тыя касцяныя по одному. Это мацней, что ли? Здаецца так, что не мацней. Еще раз присяду и пойду за своими 200 так само. Таким чином можно было бы 1700 увогуле, так, нам патрэбна тады, каб ячейку яшчэ одну разблокаваць. Кто здесь? Это ты бяжишь худенько, я до тебя не трапляю. Ты меня уже сустракаешь, так? Почакай, надо трэба яшчэ одного вашего гэтага разбудить. Так, уже 300. Уже 300. Ну, будем так ходить, покуль медитычна, зараблять себе на амулет. Конечно, гэта не вельмі файна і прыемна, але ж мне здаецца, было бы файна потым пайсці да якога-нибудь босса і там ужо трываць гэты час. А мы еще хотели пойти до черного яйца, этого, до черного яйка. И мы после амулетов туда пойдем, по часе поглядим. Так, у меня не шмат этого души, но можно просто так позмагаться з долями перемагчы. Так, прочинайся. «51». Так, 45-51. Ты знов на меня бежишь. Тільки я задумався про то, який я уже богач, як меня вернул на землю гэты мохнатый зверь. Мохнатый шмель. Сегодня увечары может таксама адбудзецца стрым по хоррор-гульням. Кому цікава, хто хоча трохи паглядзець на кароткія інды-хоррор-гульні, якія выпускаюць штодзённа шмат хто из маладых распрацоўшчыкаў. Зараз у пачкі, што я глядзеў на стыме і ёсць
3 гульні Switch.io, я не ведаю, наколькі яны якасныя, але ж там таксама ёсць піксельны арт, цікавы для мяне з якоїсь гісторыі, можна буде паглядзець. Але я таксама набыў цікавую гульню, я не ведаю, можа быць, хтосьці з вас гуляў, Last Report, таксама з жанру хоррор-гульны, але яна піксельная і піксель-арт, і там даволі, не знаю, цікавыя водгукі, можа таксама будзе цікава паглядзець. Распрацоўшчыкі казалі, што сіквел, але яны гэта казалі яшчэ на пачатку распрацоўкі, можа ідэя за гэты час змянілася, так, вось. Можа быць, там вот стоит трохі паразважаць мне на той конт, калі будзе пройдзена і мы паглядзім, мне здаецца, вось першую частку, чым яна скончваецца, як яна выглядае, тады параўнаць і прыканекціць, што адбылася у другой частцы і ў першай частцы, тады можна рабіць якісь-то высновы. Але ж, канешне, цікава, ну, то як тут ёсць пераплесценне з гэтымі персонажамі з Хорнет. Як гэтага хлопчука завуць, я нават і не ведаю. Можа, вы падкажаце. Распрацоўшчыкі сказалі, што кожная канцоўка першай часткі кананічная. Кананічная. Што азначае слова кананічная, я не ведаю. Это як яна ідзе пасля другой, или то, што яна скончаная, так, эта гісторыя кананічная, канон. Ой, там за окнамі туманішча такі. Так. У нас ёсць Гева, у нас ёсць душа, ідзем яшчэ раз. Кожная канцоўка мае сілу, няма правільных і няправільных. Не, ну гэта так, дакладна. Што няма правільных і неправільных. Я не ведаю, тут ёсць некалькі канцоўкаў, да, у першай часткі, бо хаця у другой таксама ёсць канцоўкі, но там ёсць как бы сапраўдна, несапраўдна, такім чынам. Што, як гулец, як выберэ, да, так яна і будзе ці правільна, ці неправільна. Як ён вырашыць. Ці... Ну, мне здаецца, што усе ведаюць, што ў другой, там, дзе Хорнет, ёсць акт другі і акт трэці, да, і ты як бы можаш скончыць на акце другі, і ты малайчына, і можаш яшчэ як бы прайсці далей. Быццам галоўны герой можа застацца, можа не застацца. Ну, вот мы паглядзім на кон першы. І тут, мне здаецца, зроблена была ў сіквелі больш такім чынам, што акт трэці гэта такім чынам, как будто працяг гісторыі, працяг, ну, як працяг просто. Гэта не то, чтобы як канцоўка, типа, вось так скончылася і так скончылася. Так, і куды нам? Мы зараз зноў пойдзем да лаўцы. Но калі можна параўнаць сусвет у першай часткі з другой, мне здаецца, што яны вельмі падобныя. Аднак ёсць якое-то адчуванне, што трохі ёсць такім чынам, как будто Хорнет трохі ў другім сусвеце адбылася. Не зусім у тым, якім зараз вось гэты ваяр маленькі змагаецца. Ліхтарик, так, мы набілі ліхтарик. Як мы його набили? Ми викупили його. Там він шмат коштував. Ось, і зараз ми хотим себе ще одну ячейку відчинити. І у гэтай мадам.
і тады пайсці до асноўнога квесту на чорнае гэта яйка, я не ведаю, што там ёсць, і потом вырашаць, з каким из двух боссов либо у горадзе слёз змагацца, либо у як там забыты Ростані. Там таксама ёсць босс. Трэба будзе, не знаю, з лёгкага пачаць, каб не пакутаваць моцна. Ну, можа, трохі выйдзе на запіс в офлайн. Я калі гуляў у Silksong, рабіў як? Не змагаўся там з боссам па 4 гадзіны на стрыме, а рабіў гэта офлайн, каб трохі можна было сканцэнтравацца над гэтым, над змаганнем, і рабіў запіс. І гэты запіс просто выкладаў як відэо з якім-то вось там спробы, я не ведаю, там з 500 ці не з 500 быў гэты босс ужо пройдзены. Ну, такім чынам, каб можна было больш глядзець, можа, па контенту па стрымах, да, там лакацыі глядзець там якісь новыя NPC, гутарыць з імі, хадзіць бадзяцца, а ось ім на бойкі, мне здаецца, што яны такім чынам, канешне, можна, ну, я не моцна эмацыйна на гэта раблю, таму я не ведаю, ці цікава вам у такім тэмпе глядзець, як я, калі я прахажу такія моманты. Вось, таму я раблю больш па відэо, там выразаю і заліваю пра гэтыя бойкі цікавыя, которые былі. Но зараз пакуль не было такіх боек, якія шмат трывалі часу, але ж вот мы побачылі на сённяшнім стрыме одну лакацыю з боссом, другую лакацыю з боссом, і там не надта лёгка, мне здаецца. Трэба будзе эксперыментаваць з билдамі, эксперыментаваць з амулетамі, каб можна было прайсці. Спадзяюся, абыходзіцца без матюкоў. Вось, так, у меня без матюкоў абыходзіцца. Я больш такі сціплы на гэты конт з матюкамі. Але ж бывае, калі ўжо офлайн гуляеш, ўжо 500 раз гэта праходзіш, там ўжо выстрэлівае. Но это не занятны такія моцныя матюкі. Гэта такі ўжо па часе, калі ты думаеш, што я весь дзень там прагуляўся, ці 4 гадзіны на гэта патраціў, і вось твае эмоцыі ўжо такія амаль больш на тое, што тебе атрымалася ці не атрымалася, так? Ну, звычайна атрымліваецца, калі ты ўжо час, ты ўжо прыспасаблішся гэтым боссам, пра іх рухам, напрыклад, і нават калі там трывае ўжо канцэнтрацыйна, тебе патрэбна не трапляць удары, ты ўжо так перамагаеш звычайна. Я люблю, як Міхась робіць, ён там напралом ідзе, і ўжо он там уже па часе уже атрымліваецца, і ён атрымлівае асалоду з гэтых пакут, калі ўжо вораг гэты пераможны. Вот. А я звычайна спрабую білд несці, более лёгкі, каб можна было той нового ворага прайсці. Мне цікава такія вось канфігурацыі рабіць, тому што вот Silksong мне навучыў таму што, я не ведаю, может, они так зрабілі ўжо после першай часткі, но там шмат чаго можна зрабіць такім чынам, чтобы босса можна было легчэй прайсці, браць акружэнне, ці набадзяцца праз всю лакацыю все гэтыя прылады па сябе атрымаць, і там з каких-то прылад ён так тебе здолее там либо крест, які ты набыў, яго канфігурацыю, білд, ты можаш там хутчэй себе лікаванне там адбіць, если это Вандерер, мне здаецца, крест страніцы, там ёсць такі Silksong. Вось, і ты з гэтай канфігурацыі тады тебе не трэба больш часу марнаваць, і ты можаш тады больш насалоджвацца гэтым праходжаннем больш інтэлектуальным. Вось, можа быць, калі я скончу, а можа калі не скончу, у меня больш часу будзе на выходных, я бы хацеў, мабыць, нават зрабіць хуценькі такі агляд на Silksong, такім чынам, не ведаю, там без спойлераў ці со спойлерамі, каб гэту думку растлумачыць больш, раскрыць. Такі міні-агляд зрабіць, можа будзе цікава камусьці паглядзець.
бо думка ёсць такая, таму што можа ёсць, каб раскрыць гэтую тэму больш яскрава і падкрэсліць гэта. Там ёсць такія моманты цікавыя, я запісаў на паперку, і можа з гэтым будзе цікава паглядзець. Так, меня не забівайце, я іду зараз на лаўку. У нас 1041, здаецца, за амулет там трэба 800, а за ячейку 900, і такім чынам 1700 нам патрэбна будзе. Яшчэ некалькі раз прабадзяемся туды-сюды, і тады пойдзем у той накірунак, каб эфектыўна гэты час правесці. І праз паўгадзіны мы будзем туды ўжо скончваць сённяшнія нашы прыгоды. Я не потрапіў по тебе, ты прыгнуўся выдатна. А ты што мне адкажаш? Главное, чтобы меня не забили тут. Вось, можна было б яшчэ паразважаць над тым, як такі працэс распрацоўкі гульні выкарыстоўваў па часе, і як гэтую працу зрабіць для арт-художнікаў, мне здаецца, каб цікава гэтай лакацыі зрабіць, геймдызайн і так далей. Тут складана, што зроблены паралакс, так, і шмат гэтых слаёў. Здаецца, я чытаў, што гэта на Unity на движку было зроблена, і што ёсць, напрыклад, шмат слаёў, так. Я не ведаю нават сколькі яны тут зрабілі, 20 слаёў ці 30. Камера, якая глядзіць і на пярэднім плане, ось ёсць гэты арт чорны, і на заднім плане, і ўспрыманне свету, гэты мапы спрайтаў, так, і, мне здаецца, у рухавіках ёсць, каб свет трапляў таксама на гэтыя тэкстуры нарысованы і адраджаліся, і быў гэты эфект подсветкі, подсвечвання гэтых усіх пляцовак і гэтак далей. І такім чынам, што здаецца, што можна было кожнаму слой, мне здаецца, намаляваць, так, скетчам, і ты даеш потом размалёўваць, мне здаецца, 20 патрэбна на одну лакацыю художнікаў, так, рабіць. І такім чынам вельмі шмат арт-художнікаў патрэбна, каб гэта зрабіць, мне здаецца. Па маім высновам, калі лакацыі, сколькі можа быць 10 на гульню, можа быць чуть трохі больш, болей 10 на 20 па часе трывае, вельмі шмат. Тады Team Cherry магла бы сябе такі пул зрабіць, я не ведаю, можа фрилансераў ці што, калі хтосьці адзін или там невялікая ціма можа распрацаваць асноўны сюжэт і гэтую наратыўную сутнасць, тады ўжо другія могуць працаваць на канкрэтнай лакацыі, маленькія цімы такія, так? Разбіць вось гэтую лакацыю, дызайн, наратыў вырабляеце, а так увесь сюжэт, ён такі рухаецца ў гэтым накірунку. Ну, гэта вельмі складаная, мне здаецца, праца для гэтай гульні, так гэта рабіць, выдумляць, але гэта вельмі цікава. Там іголка Харнет стаяла, вось гэта. Можа такі цвік. Можа быць. Ну, а гэтыя для гэтых падаюць, да, гэтыя. Падобны, згодзін. Як калі на гарпун яшчэ кідае. А у нас што? У нас які-то маленькі такі. Маленькі цвік.
Гарнет за нами сочыць, яна там, калі мы ходзім, мы там ўжо з ней адзін раз махаліся, потом мы з ней гутарылі як лепшыя сябры. 1350, і нам, здаецца, засталося так трохі, можа 2 разы схадзіць і ўсё на гэтым. Тут що карані, бачите, карані тут прям дрэва разрастае. Так, ты плюешься на мяне, я плююся на цябе. Що не памер? Добра. Падыходзь. Ты адходзіш яшчэ. Так. 1400, ну, мне здаецца, апошні раз мы сходзім і потым будзем крочыць, там яшчэ па дарозе штосьці набудзем. Нам патрэбна гэтага хапіць. Конечно, можна і не фарміць было, можна было ісці да боса, мне здаецца, таксама рэворд там даволі моцны даюць. Але ж у меня есть какое-то пачуццё, што гэта мы не дарэмна гэта робім. Не дарэмна, а маем на ўвазе, што гэта будзе варта рабіць зараз. Каб спросціць нам наше падарожжа. Так, 1000... Ну так, будем зараз тады крочыць наперад. Я нават зараз сябе яшчэ одну адзінку здароўя зраблю. Ставім, дайдзем ли мы з тым, што мы набудзем яшчэ нам 1140 патрэбна. 140, ну, мне здаецца, што мы па дарозе знойдзем. А по дарозе, по якой дарозе? Мы ж хацелі на хуткае перамяшчэнне ісці, каб шлях трохі скараціць. Раз ты вылез ужо, прымай. Не паспеў, светляшок за мной гэты крошыкі нам даць. І вось, тады на хуткае перамяшчэнне ідзем. На забытыя ростані да нашай уладальніцы амулетаў. Так, прысядзем на всякі выпадак. Буду рагатаць, калі я памылюся з нашымі пралікамі. Что-то мне напрыгнув так. А може там не шмат таких моцных ворогаў на тым баку засталося там. Тут засталіся толькі вось гэтыя лапчукі. Было яшчэ адзін раз прайсці. Я памятаю, што яшчэ тут ёсць место таксама. Ну, трохи болей можна будет зрабіць. Можна было ставіць ставкі, мы прайгралі б тут. Вось гэтых, відаць, больше капае. 12. Ну, що там уверху есть? Ще. Маленький ви що? Ви що до мене? Лезете цілуватися чи що? Ці гэта мать ваша тут загинула, і ви вже такі усі. 30 зараз
Хутенька тады. А ці вы аднаўляецеся ці не? Вы тыя ворагі, якія не аднаўляецесь, так? Добра, тады прысядзем, я ведаю, там есть лаўца, і тады яшчэ раз так хутенька пройдемся. Ну, зато змянілі абстаноўку, змянілі асяроддзе. Таксама гэта прывабна і трэба рабіць прывабна. Тульна. На лаўку я тут сел, но я не змяніў лакацыю, таму тут не распаўніліся тыя маленькія нашы сябры. Сябры ворагі. Трэба з ворагамі сябраваць, каб яны нас не забівалі так хутка. Так, тут прыйшло нам. Цікава, што у плане механікі у другім селекционніку зрабілі, што больш как-то прыемна. Тут ёсць банк, ён далёка знаходзіцца, а там нават зрабілі так, што ты можаш захаваць там чоткі или штосьці з гэта там зрабіць, ажырэлле з гэтых бусін, так? Там нават гэта ж два сорта ресурсаў, рэшткі і бусіны. Рэшткі косткаў і бусіны. А тут толькі адзін від ресурсаў. Гэта што, баг? Видите, не магу патрапіць. Што гэта пазначае? Можа гэта ўжо ўсё? Буду мой сябра будзе са мной летаць заўсёды. Непрыемнае число зараз, лічба. Так, тады бежим яшчэ раз такі фінт зробім. Здаецца, і на гэтым хопіць. Калі я ўсё сапраўдна палічыў, моя матэматыка, яна дрэнная была у школе, тады нам павінна быць гэтага дастаткова. 1700 дакладна на адзін амулет і на дадатковую ячэйку для амулету. Один, 2 і 3. Як не потрапіў. Так, ваш шмат тут вельмі зручна то, што у меня есть гэтыя чорныя шупальцы ніці. Усё, бяжым у краму. Ну, таму то месца у зялёных там оно вельмі кайфовае. Так. Я все равно запамятаю твоё імя. Уже не кажуць пра імя тут, так? Ты нічога не кажаш? Добра, 800. Купіць хуткае. Не прачытаў. Ячейка амулета. Вось у нас яшчэ одна ячейка амулета ёсць. Зараз. Добра. Вось, мы тут ужо такія прыгружаны. А колькі патрэбна? Калі збярэш 25 амулетаў, я з радасцю гэта тебе прадам. Тебе не хапае толькі 7. Но мы пакуль не ведаем, дзе іх набываць, а мне здаецца, где-то што яшчэ дзесьці было. Называлася, што яшчэ дзесьці было месца на амулеты. Можа, мне гэта прыснілася. Но мы будем даследаваць там лакацыю, мы яшчэ там побачым. Вось, у нас появилась ячейка, і гэта можна было бы на компас кинуть. Докладно, можна бы не на компас. У нас тут, здаецца, на Гео ёсць, на памяншэнне страты душы на шару ёсць. Памяншае страты душы на шары. Это тому, что мы можем стрелять, так? Стрелять болей. І можна паглядзець, што з сэрца жывакрыву я бы паглядзеў, што гэта пазначае, таму што у меня не было часу паглядзець, што яно робіць. Зараз паглядзім.
Оно дает додатковые, так, 2, ты нацепляешь себе, у тебя есть 2 додатковые житті. А коли ты сідаєш на лавку, так? Ну, оно не обновляется. Ну, таким чином, что ты этим можешь павялічыць сваё здароўе, але ж ты можаш лікавацца. А вось з гэтым, сколькі я тут ячэек? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ячэек. А з другім, які 4 трывае. Колькі, пачакайце. Просто параўнаць. І калі там таксама 8, тады не мае сэнсу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 на одну болей. Усіслава, ти мастак ці що? Так, я не мастак, я ж... Ну вот зараз я вот стример, я стримлю гульни. Меня не Вячеслав зовут, вы можете меня звать Леха, Алексей. Вячеслав на месте, я помню, Potato, это вельми зручно, можна було і Вячеславу канал назвати, було б пришпільно, мені здається. Гульні робиш. Я більше у накірунку веб-випрацовки працюю, ось 10 років. І у гэтым кірунку. Але ж мне было б цікава, можа быць, калісьці змяніць працу на вырабленні, может, гульняў. Не ведаю, как жыццё паверне. Можа быць, я пачну, таму што у меня есть нейкі досвед у Unity, у распрацоўцы якіх-то сваіх пэт-праектаў маленькіх, але ж яны дакладна не дайшлі ні на какого фіналу, каб гэта можна было распавядаць. Можа, калі будзе больш часу па-за стрімінгу, таксама, можа, туды как-то углублюся. І цікава бы там было пазнаёміцца таксама з Гадотам, з гэтым рухавіком. Я ось таксама пачынаў, у меня есть там некалькі думкі, каб таксама зрабіць, можа, якісьці невялічкі індер-хоррор з наратыўным вось паведамленнем, там ёсць нейкія думкі, можа быць, калі-небудзь гэта ў будучыні здзейсніцца. Было заўсёды прышпільна як-то знайсці нават інді-распрацоўшчыкаў, бо была якаясь кам'юніці сярод беларускіх інді-распрацоўшчыкаў, щоб не рабіць беларусізатары і пераклады, каб уже звонку, каб гэта было такі файны, прышпільны кам'юніці з беларускамоўнымі інді-хорамі. Я ведаю некалькі людзей, якія працуюць у гэтай галіне, але ж у них заўсёды не хапае часу. І вось было бы клёва рабіць геймджэмы якісь маленькія, но гэта заўсёды такі пытанне цікавае. Вось можна было на itch.io рабіць усякія такія івенты. Знайсці было б толькі людзей, якім гэта цікава, каб, можна, хтосьці хацеў бы гэтаму навучацца і хацеў бы такія вось на itch.io рабіць пэт-праекты. З гэтага можна было бы рабіць контент, можна было б цікава распавядаць у гэтай галіне, потому што, мне здаецца, у Беларусі не так шмат такого кшталту контенту, але я, можа, не ведаю. Вы, калі штосьці ведаеце такое, то пакідайце спасылкі, я не ведаю, можаце ці ў Телеграме, ці ў Дискорде, ці так асабістыя мне, відаць, там ёсць, мне здаецца, шмат месца, где я ёсць, там Blue Sky, у Твиттере. Подписывайтесь, буду рад там на гэтыя тэмы пагутарыць. І вось такая есть такая как бы мэта. Вот я думаю, что пачаць за стрімінгу, а там у галіне трохі у такім накірунку можна было рухацца, получать досвед того, какие гульні зроблены, як яны зроблены, што добра, што дрэнна зроблена, і потым, можа быць, калісьці выйсці на то, чтобы з працы не веб-распрацоўкай займацца, а якім-небудзь выдавецтвам гульняў. Паглядзім, як жыццё павернецца. Але мне, гэта тое, што мне падабаецца, што мне цікавае на данный момант жыцця. І таксама, калі вы глядзіце, таксама, мне здаецца, і вам. Гэта цікавая тэма. Так, такім чынам, я бы сказаў, што сэрца жывакрыві, яно менш каштуе па здароўю, можна было бы выкарыстоўваць у бойкі з босамі дакладна, і таксама там, можа быць, які-то моманты можаш падлікавацца на адзінку, на 2-3, гэта больш дакладна. А вось гэта, якая дае 9 адзінак, гэта 4. Гэта вельмі шмат яна забярэ на сябе.
гэта вось такія вось у нас высновы зроблены. Бярем што тады? Бярем тады нам патрэбна вось гэта на стрэлы дакладна. Я бы можа тут трохі зрабіў дакладна. Вот ёсць такая штука цікавая, што калі ты б'еш, тебе б'юсь, ты трымаеш шмат, дабываць больш душы, да, на трыманне шкоды, і таким образом вы можете друг друга кампенсаваць. Цікавая штука. Тады берем на то, чтобы берем гео, собираем. Хотя навошта нам збирать гео? Ну, здаецца, понадобится далей. А цена 4, гэта 4 чаго? 4, мне здаецца, вот ячейки, так? Унізе, вось у нас зараз сколькі ёсць? 7 ячеек. І кожны амулет, ён трымае либо одну ячейку, либо 2, либо 3 вот цаны, так? Каб начапіць на сябе. Вось. І тады такім чынам, што яшчэ хацеў паглядзець. Я хацеў яшчэ вот этот, чтобы новы амулет паглядзець, што ён робіць. Што ён робіць? Павялічвае скорасць канцэнтрацыі душы, дазваляючы уладальніку хутчэй лячыцца. Вось. Вось той момант, можа, як карнет дазваляе хутчэй гэта рабіць. Вось тут дакладна бы можна было гэта тэстануць зараз. Зараз там на ворага пойдзем, тэстанем гэтую штуку. Усяслав, ты хіба не Алексей? Так, я Алексей. Алексей Алёшенька сынок, так. Блин, Усяслав, такое імя прыгожае таксама. Ну, я быў не проці, калі мне Усяслав звалі. Я ведаю Усевалад таксама, ёсць імя, незнаёмы быў у ліцэю. Так... Як тут гэта лікаванне будзе, мне здаецца, я хацеў бы паглядзець. Так, таміна на мяне трапіў, і як хутка. Ой, хутчэй, дакладна хутчэй. Таксама можа быць выкарыстоўваць пры бойкі з босамі будзе. Будзе мець на ўвазе, калі не будзе выкарыстоўвацца вось з гэтымі вялікай колькасцю жыцця, то можа паспрабаваць і это таксама чапляць на сябе. Ну, компас прыбіраць, можа быць, дакладна одну ячейку ты заменіш, то есть гэта палепшыць цябе. І ты можаш гео сняць, таму што калі ты б'ешся з босам, выдатна, што гео тебе не трэба збіраць будзе. Так, мы зараз шмат ужо Усяслав. Ну все, будзе гэта лакальны мем, не лакальны мем, а будзе ўжо так лакальны гэты, уже кагосьці завуць там, да, не Лёха, а Усяслав, псевдонім будзе такі. Я не супраць такога. Калі зручна Усяслав, завіце тогда Усяслав. Так, яшчэ, так я заблытаўся, што нам яшчэ пакуль трэба. Ну тады мы чапляем пакуль на збіранне гео, тады вось гэтыя ўсе штукі, так? І страта на чары, разб'ецца, калі уладальнік памрэ. Гэта што, узмацненне уладальніка плюс шкода, якую наносіць цвікам. Для бойкі, мне здаецца, не будзем браць, таму што гэтыя вельмі хрупкія гэтыя вешчы. Сіла ў чара будзе наносіць ворагам для шкоды. Б'ём душы, б'ючы вагол. Так, і, па-моему, вось гэта мы трымалі. Дакладна, таму што там стрэламі лакальны псевдонім. Так. Ну, гэта не той абражальны всякие псевдонімы, як не ведаю кого, што можна штосьці такое прыдумаць. У меня фантазія на гэта не вельмі добрая. Смярдючы хто-нибудь там, да, таким конца. Усяслав, прыгожае імя. Так, і тады што? На сёння мы тады, у нас засталось 15 хвілін, пойдзем ось у лакацыю з яйкам чорным такім чынам, паглядзім, што гэта азначае. Ці ёсць там вораг нас трэці, якога трэба будзе забіць, ці там якісь, можа нам здольнасць раскажа, што можа чорныя ніці блакировать, а праходзіць, таму што, мне здаецца, там, дзе медуза зараз у лакацыі, не горад слёз, што там за лакацыя, у грыбной станцыі Каралёвы. Тут не паказвае, што гэта за месца, я не памятаю, як яна дакладна завецца, але ж там
Корніфер сидить, нашу мапу чекає, каб нам мапу эту продать. Вось, таму ідзем да таго месца, глядзім, што нам прапаноўваюць. Так, дакладна, адкуль мы ідзем, таму што компас я не нацепіў на сябе, так? Ну, добра, ну, трэба ісці наверх. І на гэтым тады скончана сёння. Буду рады вас пабачыць увечары. Калі у кагосьці ёсць, не будзе планаў на вечар з кавай, можа па якісь жахлівыя невялічкія хорар-гульні, якісь невялічкія гісторыі паглядзець. Так. Гэта пакуль я на працу не выйшаў, а калі на працу выйду, тады яшчэ будзем не так часцей з вами відацца, але ж будзем ладзіць стрымы па 3 гадзіны, можа быць у вечерні таймінг. Там у нас шмат, вялікая колькасць цікавых стрымераў і шмат куды можна пайсці паглядзець рознага контента на любы густ. Камусьці нравится больш AAA-шныя гульні, камусьці нравится больш каротенькія 2D-шныя хорор-гульні, напрыклад. Хтосьці там, я ведаю, што займаецца артам, рисуе пацукоў, містер Магільшык. Так, а чаму? Меня не было? Такім чынам бачыце, што я запамятаваў, што у нас яшчэ тут хлопчыка трэба выратоўваць. Вось, шмат чаго мы робім. Дапамога беларускай мовы, цікавага контента. Было бы класна з такім вось кам'юніці, з гледачамі заўсёды гэта вабіць. Мне здаецца, з беларусамі вельмі гэта ўсё утульна адбываецца, вельмі прыемна чуць. Так, а я уже тут был, залазил? Залазил, так? Я тут помечал. Докладно помечал, там есть шпуньк. Хто малює, хто што робіць. Усюди гэта цікава. Десь у нас такой point of click нема. Из жанров то, что мы стримим, часто кто стримить. Лепус, мне здається, в Battlefield у шутери гуляють. Зараз так, саме новинка, не знаю, ці бачив, хто з вас, ці не. Цікавився так. Вось мы дошли до гэтага месца, гэта чорнага яйца храм. І што, вось тут вы мне помечали, і может я штосьці упусціў з лору. Я прыйшоў. Я яшчэ прыйшоў, а я не памятаю, што ўвогуле там ёсць. Можа там ёсць у нас заданні. Тут чамусь заданняў-то нема. Я прапусціў, што там тут трэба рабіць. Можа хтосьці з вас памятае тут. Чаму у нас ёсць метка на мапе, але ж тут нічога такога нема. Што гэта такія? Тут можа есть гэты храм чорнага яйца. Так я памятаю, што тут храм чорнага яйца. А чаму ты толькі недавно падкрэсліў сюды, што нам где трэба было б зайти, а можа не трэба. Можа, чтоб я не згубіўся, можа я яшчэ штосьці не адкрыў. Можа таксама гэты маленькі чараўнік будзе пець ці гуляць на чымсьці у будучыні. Добра тады. Будзем тады ведаць, што сюды патрэбна будзе вяртацца нам далей. Такім чынам можна падысці да лакацыі, мне здаецца, да аднаго з ворагаў, каб з ім пазмагацца. Я думаю, што мы пойдем да курган прашчараў. Зараз там захаваемся. У гэтым месцы будзе бойка з фінальным босам, нічога сабе. З самого пачатку яны нам паказалі гэты храм. Ну і там, здаецца, уначале я бачыў, што ў кат-сцэны ёсць адсыль да гэтай 3 масцы. Добра, будем тады ведаць. Дзякуй, Джокамес, за вось гэта. Можешь таксама напісаць, правильно ли я цалкам чытаю твой нік.
Може і не так читається, каб я ведаў. І такім чынам зараз на курган прашчараў пойдзем і на гэтым скончым. Я можа офлайн пагляджу па білдам, як можна будет прайсці, можа запишу, можа гэта будзе аддзельнае відео на канале, каб трымаць час, і на гэтым тады скончым на сёння. Так, куды нам ісці? Ось компас было добра бы начепіць. Зараз, калі бадзяемся. Так, ну я ведаю, што гэта на мапе, гэта вось гэты спуск. А, значит, нам вниз. Щоб навчитися робити рейди, зараз спробуємо, може, ще рейд зробити. Бо я не веду, у вас тут шмат, 6 зараз поглядіть. Я не веду, есть ли хто зараз, надо буде поглядеть з наших колегів. Стрімить хтось щось зараз. Ви мені, може, розповідіте. Ну, зараз поспробуємо гэта зрабіць. Можа быць, гэта не складана. Униз. Униз нам патрэбна, нам... А, не униз. Нам патрэбна, там ліхтарыкі ёсць, там ёсць. Мне здаецца, лаўца. Шагрель, добра. Зараз туды да Шагреля пойдем, паспрабуем. Ну ось. На гэтым тады сёння скончым. Дзякуй, што завітвалі на стрым. У чатик напиши ўсё, так? Зараз паспрабуем. Дзякуй, што завітвалі. Прыходзьце на стрымы. Будзем далей праходзіць Hollow Knight. Увечары будзе, мне здаецца, можа по 8 часе по Беларусі ці ў 9 часе по Беларусі будзем глядзець хорар гульні. І добрага вам дзянёчка. Зараз паспрабуем на Шагреля патрапіць. Зараз я напишу. Шагрель. Будзе наш першы рейд. На Твіче будзем даглядацца, як тут цалкам усё працуе, якія ёсць таксама каманды, як это ўсё нам рабіць. Я намачыў рейд. Так, трэба больш уважліва быць. Рейд. Шагрель. Бай. This channel is dead from much audience is not used to rate Шагрель Бай. Я не ведаю, трымалася, не трымалася, працую, так? Цікава, як це адбываецца з вашай стороны. Тады всем дзякуй і всем да пабачэння, пабачымся. І што? Тады можна на Шаграэля там таксама павітацца, так? Да пабачэння, да пабачэння. Ой, хто?
Юцис Неймсті. Сподіваюся, я слушно прочитав. Дякую за рейд, вітанчки рейдерам. Як всі маєте? Як ви справи? Вітанки, як у нас? Займалися... Hollow Knight гуляли першу. Яслав. О. Приємно знайомиться. Так. Танды, конечно. О. Зараз. Можете. Шаутаут, друг мой. Зараз. Ти там.